Добрый дзень, калегі! Сёння мы абмяркуем асаблівасці карэкцыі парушэнняў вымаўленчай боку гаворкі пры падкоркавай, псеўдабульбарнай і мозачкавай дызартрыі. Асновай выступяць матэрыялы з вучэбніка Баль і Драздовай, а таксама класічныя схемы Лалаевай, Прыходзька і іншых аўтараў. Мэтай нашай працы пры ўсіх формах дызартрыі гэта павышэнне разборлівасці маўлення і фарміраванне камунікатыўнай дзейнасці дзіцяці. Пачнем. Падкоркавая, інакш экстрапірамідная дызартрыя. Асноўныя праявы. Гіперкінезы, якія перашкаджаюць, утрымліваюць позу. Цяжкасці з пераключэннем рухаў. Нестабільнасць артыкуляцыйных укладаў, скачуць гукі, інтанаванне, тэмп. Асноўны прынцып карэкцыі пры данай форме. Спачатку статыка, потым дынаміка. Галоўная задача – падаўленне насільных рухаў і аднаўленне кантролю над статычнымі позамі. Ключавыя напрамкі працы. Падбор позы. Дзіця павінна сядзець так, каб гіперкінезы мінімальна праяўляліся. Першае. Навучанне расслабленню. Псіхатэрапеўтычныя прыёмы, масаж, пасіўныя, статычныя і дынамічныя рухі. Другое. Рачавое дыханне. Спачатку беззвучная артыкуляцыя, а потым фанацыя галосных. Трэцяе. Пастаноўка гукаў у залежнасці ад лакалізацыі гіперкінезаў. Чацвёртае. Інтанаванне і тэмп. Асобны блок, бо пры гэтай форме яны найбольш парушаныя. Асноўная стратэгія. Ствараем умовы, у якіх дзіця можа утрымліваць рух, а не толькі выконваць яго. Другая форма дызартрыі. Псеўдабульбарная дызартрыя. Яе асноўныя праявы. Спастычнасць, павышаны тонус, сінкінезіі, гіперсалівацыя, цяжкасці з дакладнымі рухамі языка і губ. Асноўны прынцып карэкцыі. Спачатку расслабленне, потым актывізацыя. Ключавыя напрамкі па Прыходзька. Першае. Нармалізацыя тонусу у мімічнай і артыкуляцыйнай мускулатуры. Другое. Пераадоленне слюнатэчнасці. Масаж, пастаноўка правільнага становішча губ і языка. Трэцяе. Развіццё кінестэтычнага кантролю. То есть адчуванне становішча органаў артыкуляцыі. Чацвёртае. Рачавое дыханне. Спачатку дыханне па-за фанацыяй, потым сінхроннае дыханне і голас. Пятае. Пастаноўка гукаў. Пачынаем з тых, дзе менш спастычныя зоны. Шостае. Фанематычны аналіз. Гэта абавязковы кампанент. Асноўная стратэгія. Здымаем спастыку, фарміруем кантроль, паступова ўводзім гукі і маўленчыя структуры. Трэцяя форма дызартрыі. Мозачкавая дызартрыя. Асноўныя праявы. Дызрытмічнасць, скандаванне. Парушэнне каардынацыі дыхання, голасу і артыкуляцыі. Цяжкасці з утрыманнем артыкуляцыйных укладаў. Асноўныя прынцыпы карэкцыі. Рытм, каардынацыя, стабільнасць артыкуляцыі. Ключавыя напрамкі. Першае. Умацавальны масаж артыкуляцыйных мышц. Другое. Развіццё каардынацыі дыхання, фанацыі і артыкуляцыі. Гэта могуць практыкаванні, то есть на 3 кампаненты. Трэцяе. Фарміраванне і ўтрыманне артыкуляцыйных укладаў з фіксацыяй у люстэрку. Чацвёртае. Інтанаванне. Праца з рытмамі, тэмпам, лагічнымі націскамі.
Пятое – это голос, стабилизация силы и вышыні. Основная стратегія. Праз рытм і каардынацыю выводзім дзіця на больш прадказальнае, кіраванае маўленне. Агульныя прынцыпы карэкцыі для ўсіх формаў. Пачнем. Сістэмнасць і паступовасць. Абавязковая работа з дыханнем і голасам. Развіццё сэнсарнай адчувальнасці і кантролю. Выкарыстанне мультымадальных стымулаў. Это зрок, слых, тактыльныя адчуванні. Улік стомленасці і эмацыйнага стану дзіцяці. Цеснае ўзаемадзеянне з бацькамі і междисциплинарной командой. И в заключении хотелось бы отметить, что коррекция дызартрыі – это доўгі, але вельмі выніковы працэс. Калі мы дакладна разумеем механізмы парушэння і выбіраем адпаведныя методыкі. Кожная форма мае свае асаблівасці, і наша задача – адаптаваць падыходы пад канкрэтнае дзіця. Калі вам патрэбны прыклады практыкаванняў, дыягнастычныя карты або гатовыя комплексы, з задавальненнем падрыхтую.